Добрый вечер, шановні телеглядачі. Ми раді знову зустрітися з вами у телекав'ярні «Вечірній Вітебськ». Усім добрий вечір. Сержук, як завсёды, рады цябе бачыць. І як завжди, то взаємно. Я прапаную пачаць, як заўжды, з навінак, тое, пра што пісалі ў інтэрнэце сёння. А потым уже будем распавядаць, што Не такое... мы будзем распавядаць, А, не мы. Мы сёння будзем Сёння... адпачываць. Ну, добра. Настаўнікі сёння не мы. У канцэртнай зале Віцебск прайшло святкаванне 80-годдзя з дня ўтварэння Віцебскай вобласці. Асобныя словы падзякі гучалі са сцэны ў адрас ветэранаў працы, заслужаных работнікаў Прыдвінскага краю, працаўнікам Віцебшчыны таксама аб'яўлена падзяка прэзідэнта. Узнагароджанне лаўрэатаў конкурсу «Чалавек года Віцебшчыны» таксама прамеркавалі да юбілейнай даты, 50 новых імёнаў папоўнілі спіс славутых людзей Віцебшчыны. Таксама ладзілася святочная праграма, якую падрыхтавалі творчыя калектывы вобласці. Ну а вось наш тэлеканал вёў прамую трансляцыю мерапрыемства, і паўтор вы зможаце ўбачыць у суботу 15 гадзін і ў нядзелю ў 19 гадзін. Ты будзеш глядзець. Гэта не пытанне. Так. Выкладчык Віцебскага медыцынскага каледжа прыдумала калекцыю адзення з пластыру, марлі і бінта. Мадэльера-аматара клічуць Кацярына Шэндарава. У яе калекцыі пакуль толькі 4 мадэлі, кожная складаецца з майкі і спадніцы. Аўтар сцвярджае, што ў такім адзенні можна пайсці, напрыклад, на вечарынку. Ну, вядома, тады ёсць шанец, што хто-небудзь прыліпне. Прыліпне. А можна яшчэ, калі спякотна, разумееш, так пару пластыраў, так хоп-хоп, і ўжо весялей, ўжо дыхае. Ці вось гэтай ліпкім баком пластыру ўнутр. Сурок па імені Філ з штата Пенсільванія, ты ж яго ведаеш? Конечно. У цябе ёсць асабісты сурок, каб вызначаць надвор'е? Надвор'е? Ваня, я табе скажу, што такое. Гэта цябе чакае таксама. З узростам твой сурок гэта будуць косці твае і ціск. Дык вось, сурок у ЗША убачыў свой цень. Згодна з традыцыяй, гэта азначае, што зіма скончыцца праз 6 тыдняў. У мінулым годзе сурок Філ таксама прадказаў доўгую зіму. Ну вось, дзень сурка стаў афіцыйным святам у штаце Пенсільванія 132 гады таму. Аднак традыцыя вызначаць, як доўга будзе доўжыцца зіма, пры дапамозе жывёл зарадзілася яшчэ ў старажытным Рыме. Але там у якасці жывёльнага прадказальніка выкарыстоўвалі вожыкаў. Ну, усе традыцыі, яны неяк ідуць са старажытнасці, і ўсё тое, што мы маем сёння, яно калісьці ўжо было, але мела нейкія іншыя формы. Мы сёння будзем таксама пра старажытнасць гаварыць. І не пра твае косці. І не пра твае таксама, не пра суркоў, не пра косці. Справа тым, што, шановныя тэлегледачы, у нас сёння паспрабуем мы нешта новае зрабіць у нашай тэлекавярні. Зрабіць такія, скажам, гісторыі пра Віцебск, пра нашу, нават як назваць тэлеверсію курсаў па гісторыі Віцебска, якія ўжо існуюць не першы год у нашым горадзе. І вось сёння паспрабуем неяк вось зрабіць нешта цікавае з гэтага. Вось нейкія такія відэалекцыі, так? На якія можна глядзець не толькі онлайн, а праз тэлевізор. Так. Ну, я думаю, што ўжо можна пачынаць, а то мы ўжо загаварыліся крыху. Пачнем, чаму не? Вечерні Віцебск, пачынаем. Ну, як мы ўжо і сказалі вам, шановныя тэлегледачы, сёння у нас пойдзе гаворка пра гісторыю Віцебска, і кожны наш выпуск, калі будзе прысвечаны гісторыі Віцебска, будзе нейкая асобная тэма. І як вы ўжо бачыце, у нас у студыі нашы знакамітыя гісторыкі, арганізатары тых самых курсаў Дзяніс Юршак і Анатоль Дулаў. Добрый вечар. Добрый вечар. Ну, я думаю, што ўжо распавядалі неяк пра курсы, пра вашыя, так? Але варта ўзгадаць, калі у нас ўжо першы такі выпуск, паспрабуем сёння нешта цікавае зноў-такі зрабіць. З чаго ўсё пачыналася? Пачалося ўсё ў 2016 годзе, у верасні месяцы, калі ўсё ж такі ідэя правядзення курсаў была рэалізавана ў бібліятэцы. У выніку 2 разы ў месяц, увесь гэты час з пэўнымі перапынкамі, першую чаргу гэта сапраўдныя вакацыі летнія і зімнія. На сённяшні дзень прайшло ўжо 23 лекцыі, 23
заняткаў за гэты час, но ў выніку разгледзелі самыя розныя тэмы, у тым ліку запрашалі спецыялістаў з Мінску. Ну і мы будзем разглядаць ужо зараз у тэлестудыі гэтыя тэмы, так? Ну, паспрабуем якраз разглядаць гэтыя тэмы, можа крыху іншыя тэмы, таму што тэматыка самая розная, і калі будзе магчымасць зноў ж такі запрасіць тых же спецыялістаў, якія прымалі ўдзел і у бібліятэцы падчас курсаў, ну, я думаю, што гэта будзе цікава, правда, крыху ў іншым фармаце, з улікам таго, што і час Ну, у нас і абмежаваны. час абмежаваны, конечно. Тут ёсць свае нюансы. Ну і сёння мы пачнем з такой тэмы, як Віцебскі як адміністрацыйны цэнтр, так? Таму што у нас тут ужо, як сказалі, святкаванне 80-годдзя заснавання Віцебскай вобласці, і гэта будзе дарэчы, так? З чаго ўсё пачалося, калі мы можам назваць ужо Віцебск адміністрацыйным цэнтрам? Ну, з чаго пачалося? Пачалося з таго, што вы зараз мяне спужалі. Калі я проста палічыў, што мы святкуем 80-годдзя вобласці ў дзень сурка, стала неяк вельмі неспакойна на душы. Заўтра прачынаемся, у нас усё пачынае працягваецца. Наконт адміністрацыйнага цэнтра, ўсё ж такі. Што можна сказаць? Ну, у Віцебска вельмі складаная гісторыя. Ён за гады свайго існавання прайшоў некалькі значных этапаў. Першы этап гэта ўсё ж такі быў этап балцкага гарадзішча. Мы падрабязна яго разглядаць не будзем, таму што я думаю, што мы спынімся на гэтым пытанні ў наступны раз у сувязі з тым, што ён заслугоўвае асобнай тэмы. Але тым не менш Віцебск фарміруецца спачатку ўсё ж такі як балцкае гарадзішча. Затым наступны этап, які мы можам больш-менш лакалізаваць, гэта пасяленне крывічоў, прычым некалькі пасяленняў у месцы упадзення Віцьбы ў заходнюю Дзвіну. Гэта азначае, што плошча заселенай часткі горада пашыраецца, але ці можна назваць горадам? Ну, я думаю, што на той час гэта яшчэ вельмі ўсё адносна. Вёска, не вёска, горад, не горад? На той момант гэта проста пасяленне, неўмацаванае ўжо пасяленне на фоне гарадзішча. Гарадзішча магло выкарыстоўвацца выключна як сховішча. І наступны этап, ад якога ўсё ж такі варта адштурхоўвацца, гэта 1021 год. 1021 год – момант, калі Віцебск упершыню згадваецца ў старажытных крыніцах і згадваецца ў сувязі з тым, што полацкі князь Брачыслаў пасля таго, як у летапісе паведамляецца, што ён пацярпеў паражэнне паразу ад свайго дзядзькі, кіеўскага князя Яраслава Мудрага, на рацэ Судамір, сучасная рака Судома, дзесьці на Пскоўшчыне і Наўгародшчыне. І пасля гэтага ён атрымоўвае ў падарунак віцебскую свячу. Сучаснае свята. Вось гэта падарунак. Нас падарылі. Цікава, дарэчы, падарылі. Падарунак. Ну, гэта такі ж падарунак, калі да вас злодзей падыдзе вечарам, пагражаючы зброі, аддасць вам свае грошы і сваё адзенне. У прынцыпе, нешта падобнае. Я хочу на што тут звярнуць увагу. Першыню мы фактычна сустракаем на старонках летапісу Віцебск менавіта як горад, які належыць кіеўскаму княству. І адсюль паўстае пытанне, чаму не Полацк? Вядома, што 100 кіламетраў з'яўляўся ўжо магутным адміністрацыйным цэнтрам, нейкіх сапраўды 100 кіламетраў, але Віцебск належыць Кіеву. І тады пытанне, калі ён мог трапіць пад уплыў кіеўскіх князёў. Якраз тут у чарговы раз на розум прыходзіць легенда, існуючая пра княгіню Волю. Канешне, можна спрачацца па датах. Нікуды мы ад яе. Ад яе мы ніяк не адыдзем, мы можам спрачацца па датах, спрачацца ўвогуле, ці была яна тут, калі была, што яна тут рабіла. Я думаю, мы таксама пра гэта асобна пагаворым, але іншых варыянтаў... Мы зараз інтрыгуем. Сапраўды. Але іншых варыянтаў тут быць не можа. Таму давайте, можа, выведзем карту на экран, каб паглядзець... Якую вось гэта полацкай зямлі. Першую карту, каб... Ага, вось яна з'явілася. Вось мы бачым полацкую зямлю, тыя абшары, якія на той момант займала полацкае княства. Гэта значная частка тэрыторыі сучаснай Беларусі, уключаючы Мінск, які быў заштатным горадам полацкай зямлі. І зверху бачым Віцебск. Віцебск тут якраз адасоблены, прычым адасоблены колерам. Гэта прыкладна тыя самыя землі, якія раней належалі кіеўскаму княству, таму што Кіеву было вельмі стратэгічна выгадна трымаць гэты рэгіён, гэтую частку старажытнага шляху з варагаў у грэкі. І, адпаведна, вось гэтая частка, віцебская
тэрыторыя вакол Віцебска, яна пераходзіць у 1021 годзе разам з усвячым сучаснымі ўсвятамі у склад полацкай зямлі. Ну, справа ў тым, што там праходзілі волакі, сухапутныя адрэзкі шляху з вараху грэкі. Брачыслаў здзейсніў паход на Новгарад, вынікам якога стала бітва на Судаміры. І, адпаведна, Ярослаў павёў сябе як разумны палітык. Ён аддаў пляменніку тое, за што той змагаўся, і знайшоў у асобе Брачыслава саюзніка. Наступны значны этап, на які б хацелася б звярнуць увагу ў развіцці горада, да гэтага Віцебск быў часткай кіеўскага княства, адпаведна, палітычным, дакладней не палітычным, адміністрацыйным і эканамічным цэнтрам кіеўскага княства. Тут прасцей было збіраць банальна падаткі з тых гандляроў, якія праходзілі па старажытным шляху з варагу грэкаў. Чаму Кіеў быў зацікаўлены? Але з 1021 года ён належыць Полацку. І па сутнасці з'яўляецца часткай ўжо полацкага княства. І самае цікавае, што ў гэты момант ён увогуле ізноў губляецца з усіх летапісаў. Па сутнасці гэта сведчыць пра тое, што горад займаў такую заштатную пазіцыю, ён не з'яўляўся асноўным, і калі прыгадваюцца ваенныя паходы і сутыкненні таго ж самага Усяслава Чарадзея ў далейшым, там прыгадваецца Друцк, прыгадваецца Мінск, прыгадваецца Орша, упершыню згадваецца, але Віцебск выпадае. Нейкімі сцежкамі хадзілі? Ну, сапраўды, абыходзілі. Ну, але, шчыра кажучы, пра Полацк мы ведаем не так шмат. Ну, пра Полацк таксама свайго летапісання не захавалася. Тут яшчэ вось адзін нюанс. Таму Віцебск не быў на той момант цікавы асноўным цэнтрам летапісання на а цэнтр быў адзін, у прынцыпе. Таму Віцебск, мы пра яго інфармацыю губляем. І Полацк трапляў на старонкі аповесці мінулых гадоў у тых выпадках, калі сутыкаліся інтарэсы князёў полацкіх і кіеўскіх. А справа ў тым, што Полацк ён заняў адасобленае месца даволі рана ў сістэме старажытна-рускіх княстваў, які належалі адзінай дынастыі Рурыкавічаў, да, ў сістэме Русі. Якраз дзякуючы генеалагічным абставінам, справа ў тым, што ў Полацку княжаць стаў напрыканцы яшчэ 10 стагоддзя сын Владзіміра Святаславіча Ізяслаў, сын Владзіміра Ірагнеды. Але Ізяслаў памёр маладым узросце ў 1001 годзе, і ён не паспеў стаць кіеўскім князем. Адсюль Кіеў для полацкіх князёў не з'яўляўся вотчынай, адсюль яны не прэтэндавалі на ўладу ў Кіеве, але з іншага боку іншыя прадстаўнікі дынастыі не прэтэндавалі на Полацк. Тое, што мы бачым сутыкненні з Кіевам, з Новгарадам, якраз ініцыятыва належала полацкім князям. Але ж усё роўна Віцебскае княства з'явілася? Віцебскае княства з'явілася, якраз у прынцыпе пра гэта зараз і збіраўся сказаць. Пытанне толькі калі з'явілася, таму што у прынцыпе гэтай адпраўной кропкай можна лічыць 1100... Карта з'явілася. 1101 год, ну вось мы бачым карту, правда, карта крыху пазнейшая, але якраз рэгіянальна, у прынцыпе, Віцебск гэтыя ж землі займаў, но гэта карта ўжо перыяду далучэння да Вялікае княства Літоўскае, а тыя землі, якія адыходзяць асобна полацкая земля, а потым будзе яна займаць, скажем так, з'яўляцца самастойнай адзінкай, прычым з вялікімі шырокімі правамі на самакіраванне ў складзе ВКЛ. І вось бачым тыя землі, якія адыдуць князю Альгерту, але пра гэта крыху пазней. Зараз звернемся ўсё ж такі да 1101 года, калі з'яўляецца па сутнасці самастойны ўдзел. Хаця дата вельмі спрэчная. У 1101 годзе памірае Усяслаў Чарадзей. У яго застаюцца сыны, якія лагічна павінны былі становіцца спадчыннікамі тых ці іншых зямель. Раней існавала практыка перадачы старэйшым, але улічваючы, што на той момант у старажытнай Русі так званой ужо існавала феадальная раздробленасць і полацкае княства. Можна сказаць, полацкае княства першым увайшло ў гэту фазу феадальнай раздробленасці. Гэта заканамерная фаза ў развіцці сярэднявечнай дзяржаўнасці. Цэнтралізацыя змянілася дэцэнтралізацыяй, каб на новым вітку гістарычнай спіралі зноў утварылася нейкае цэнтралізаванае дзяржаўнае ўтварэнне. Тое ж самае мы назіраем, в прынцыпе, на прыкладзе Еўропы. Ну і наконт усё ж такі даты хацелася б яшчэ акцэнтаваць увагу. У нас ёсць два падыходы. Адзін падыход, напрыклад, яго прытрымліваецца Лявон Калядзінскі, вядомы археолаг-даследчык Віцебска. Ён лічыць, што, у прынцыпе, Усяслаў Чарадзей пасля смерці тут павінен быць
быў быць яго сын. Улічваючы, што ў далейшым тут на троне ў Віцебску знаходзіўся Васілька Святаславіч, зразумела, што хутчэй за ўсё гэтым сынам быў Святаслаў, бацька Васількі і бацька Ефрасіні Полацкай. Ну, сапраўды, на Русі была гэта звычайная практыка. Князі саджалі сваіх сыноў дзеля таго, каб яны набіраліся вопыту кіравання з аднаго боку і дзеля таго, каб мець свой уплыў пэўных свой мясцовасцях. уплыў, а потым можа, сапраўды, як вопыты набраўся, потым можна ўжо і вялікім пакіраваць. Канешне. І зусім не выключана, што Ўсяслаў Чарадзей яшчэ пры жыцці нават раздаў пэўныя цэнтры. Ну, тым больш мы дакладна ведаем, што Мінск Глеб атрымаў адзін з старэйшых сыноў. Глеб Мінскі, вядомы князь, які якраз і ў школьных падручніках вельмі часта фігурыруе за сваёй актыўнасці. Ён атрымаў яго да 1186 года, як лічаць гісторыкі. Адпаведна, яшчэ пры жыцці Ўсяслава Чарадзея. Чаму ён, у прынцыпе, не мог раздаць іншым сынам? Але гэта гіпотэза. Даказаць, таму што ізноў Віцебска ў летапісах на гэты момант няма, ён губляецца. Як губляюцца і многія прадстаўнікі полацкай дынастыі. Другая версія, якой прытрымліваецца Ольга Мікалаевна Ляўко, яшчэ адзін археолог, даследчык Віцебска, яна кажа, што пра віцебскі ўдзел самастойны можна казаць толькі дзесьці з 30-х гадоў 12 стагоддзя, калі Віцебск, па-першае, віцебскія князі ўрэшце трапляюць у летапісы, становіцца зразумела, што там хтосьці правіць, ёсць удзельныя князі, той жа Васілька, які потым становіцца князем полацкім. І другі доказ, якраз у гэты час, у канцы 30-х, пачатку 40-х гадоў, у Віцебску будуецца новы умацаваны драўляны замак. І плюс з'яўляюцца храмы каменныя, якраз прыкладна ў гэты ж час. Тым самым горад пашыраецца, горад развіваецца, гэта сведчыць пра тое, што ён, магчыма, становіцца цэнтрам самастойнага княства. Магчыма, і там гісторыкі маюць рацыю, і сапраўды ёсць падставы казаць, што Віцебск мог вылучацца, але потым ён пачынае больш актыўна развівацца. Гэта гіпотэза. Адзінае, што можам казаць, віцебскае княства існавала ў гэты час, пытанне толькі з якога часу. Віцебская княжацкая дынастыя з-за таго, што з палачанамі, з полацкімі княжскай дынастыі ўвогуле не вельмі добра паступілі прадстаўнікі паўднёва-рускай кааліцыі, калі ўсіх прадстаўнікоў полацкай дынастыі саслалі ў Візантыю. Адзін толькі Васілька тут і застаўся. Таму, калі вярнуліся тыя, хто вярнуўся з візантыйскага палону, ішла барацьба паміж рознымі сіламі, паміж прадстаўнікамі рознай дынастыі, але віцебскія князі, 4 князі сядзелі ў гэты перыяд у 12 стагоддзі на полацкім троне, на полацкім стале. Гэта азначае, што віцебскія якраз узмацніліся і, ў прынцыпе, пашыралі свой уплыў на ўсю полацкую зямлю. Перыяд самастойнага княства, ён доўжыцца да 1320 года. Калі мы можам казаць да часоў Альгерда, калі мы можам казаць пра пачатак новага этапу, таму што вось тое, што мы на карце бачылі, гэта тое княства, якое дастаецца Альгерду. Апошні віцебскі князь з мясцовай славянскай дынастыі Яраслаў у 1320-м памірае, і княства пакудзелі па жаночай лініі, таму што па законе тых часоў заваяваць адно. Але законна можна ўзяць толькі ў спадчыну. І вось пакудзелі, гэта нармальна. Альгерд становіцца князем віцебскім. І, ў прынцыпе, з'яўляецца ім да сваёй смерці у 1377 годзе. Ён з'яўляўся і вялікім князем, і князем віцебскім, і князем крыўскім яшчэ. Таму што, увогуле, вялікае княства на той момант, гэта ўсё ж такі многа самастойных князёў, якія прызнавалі феадальную залежнасць ад вярхоўнага князя. Ад таго ж Альгерда з 45-го года. Як вынік, за Альгердам усё ж такі віцебская зямля застаецца, і можна трэцюю карту паказаць. Уже часоў Альгерда. Ужо часоў Альгерда, гэта нават не часоў Альгерда, вось мы бачым тое, што засталося пасля смерці Альгерда. Вось гэта Віцебск у цэнтры, і тая частка, якая належала якраз віцебскай зямлі, якая дасталася у спадчыну ад Альгерда яго другой жонцы, Ульяне Цвярской, той княжне, якой мы абавязаны каменным замкам, у тым ліку, як і самому Альгерду у Віцебску. Віцебск ператвараецца ў той час у самую магутную фартэцу, у самую магутную крэпасць на ўсходзе Вялікае княства Літоўскае. Вось яны гэтыя ўладанні. Але Ульяна, а потым Свідрыгайла кіравалі княствам да узмацнення Вітаўта. Калі Вітаўт, па сутнасці, пачынае адміністрацыйную рэформу ў Вялікім княстве Літоўскім. Вітаўт уже напаў на горад?
Ён напаў, і гэта якраз была частка, як не дзіўна, часткай той палітыкі па ўзмацненні дзяржавы. Ён робіць жорсткую цэнтралізацыю. Яму трэба была жорсткая вертыкаль улады, каб усе, ну, па-першае, каб ён прызначаў адказных асоб у кожны рэгіён, а не так, як было. Ёсць удзельныя князі, яны проста прызнаюць яго вярхоўным, і ўсё. Але ў любы момант могуць перакінуцца на бок непрыяцеля ці пачаць з ім ваяваць. Ну, гэта, канешне, для дзяржавы гэта нестабільнасць. Ну, то бок пасябраваў там з суседзямі, сказаў, все, мы будзем з імі. Нават не пасябраваў. Всім шчасліва, мы пайшлі. А чаму маглі перайсці? Таму што прапанавалі нейкія лепшыя ўмовы, грошы? Ну, па сітуацыі глядзелі, калі раптоўна узнікала сітуацыя, што можна было перайсці, ці не складваліся адносіны з кіраўніком. Хаця пры гэтым яны заставаліся спадчыннікамі гэтай зямлі. І вось што прыдумывае Вітаўт. Вітаўт пасля 1392 года вырашае гэтае удзельнае княства ліквідаваць і замест іх стварыць намесніцтва. Таму замест віцебскае княства, па сутнасці, ствараецца віцебскае намесніцтва. Ну, вырашана было стварыць. У выніку з'яўляецца намеснік, гэта сакольнічы вялікага князя Фёдор Весна. Правда, яго часта па-беларускі пішуць Весна, але ну, тут ёсць пытанне. Гэта цяжка сказаць, які варыянт найбольш слушны. Тут, я думаю, тут уже трэба звяртацца па этымалогію. Этымалогія не абавязкова якраз з Вясной была звязана. Таму любыя... Сакольнічы Ягайлы, дарэчы. Сакольнічы Ягайлы, і, дарэчы, сапраўды тут Ягайла яшчэ прымаў удзел, як сын віцебскага князя ў гэтым раздзеле. Але што сталася? Сталася так, што Фёдор Весна сюды прыязджае. З гэтым не зусім згодна мясцовая палітычная эліта, у тым ліку, а галоўнае, не згодны той, хто рэальна прэтэндаваў на ўладу, князь Свідрыгайла. Сын Альгерда, яшчэ адзін з сыноў ад Ульяны, і пасля смерці Ульяны зразумела, што ён мог прэтэндаваць на гэтае княства, і ён лічыў, што гэта яго зямля, чаму яго забіраюць. Нават родзіч. У выніку скончылася гэта трагічна. Спачатку Свідрыгайла захапіў горад. Згодна з адной з версій, Фёдора Весну скінулі з вежы з адной з вежаў віцебскага замка. Ну, зразумела, што вярхоўны кіраўнік дзяржавы не мог гэта пацярпець, і да Віцебска прыйшло войска. Скончылася гэта 4-тыднёвай асадай Віцебска. Увогуле, упершыню, у прынцыпе, супраць горада была выкарыстана артылерыя. Гарматы ў тым ліку стаялі на Дабравечанскай царкве супраць верхняга замка. Але горад здаўся, Свідрыгайла пакаяўся. Но ў выніку потым яны ўсё ж такі сышліся, але гэта ўжо азначала тое, што віцебскае княства, як самастойнае княства, перастае існаваць. Яна ператвараецца ў віцебскую зямлю. У віцебскую зямлю, якая мела шырокія правы ў складзе вялікага княства літоўскага і ў далейшым. Яны пацвярджаліся кожным новым князем і пацвярджаліся земскімі прывілеямі. Але ўсё роўна гэта ўжо быў крыху іншы статус. Вітаўт сваю рэформу ён давёў па цэнтралізацыі ўлады. Таму Віцебск ізноў працягвае быць адміністрацыйным цэнтрам. На гэты ўжо момант не віцебскае княства, а віцебскай зямлі. Цягнулася гэта да наступнай рэформы. Наступная рэформа... Рэформатары які. Ну, зразумела, тут трэба штосьці было змяняць. І тут не так часта яшчэ гэтыя змены адбыліся. Мы потым пабачым, што часам бывала. 1506 год гэта перыяд, калі, ну, в прынцыпе, пачатак 16 стагоддзя, гэта перыяд, калі Вялікае княства Літоўскае пачынае дзяліцца на ваяводства. І асноўнай даты, як лічаць гісторыкі, ад якой трэба адштурхоўвацца, гэта 1506 год для віцебскага ваяводства. Калі ў складзе Вялікага княства Літоўскага фарміруецца віцебскае ваяводства. Праўда, гэта была частка рэформы. Другая рэформа была ўжо ў 1555-56 годах, калі уводзіцца яшчэ адзін адміністрацыйны падзел. Калі штосьці не тое сказаў, нешта дадаць. 60-е гады рэформы. У 60-е, 50-е, 65-е, 66-е. Гісторыкі гэтыя тут. Вось таму... У меня же гісторыя гэта тут туды-сюды 10 год, нават не міг, не імгнення. Магу загаварвацца, таму лепей сапраўды не ціха так на вуха, а грунтоўна адразу, таму што магу ў стагоддзях часам памыляцца, нават часцей.
звычайно арыентуешься на апошнія даты. 65-66. Княства делится на паветы. Причем павет становится... Воеводство. На паветы на той момент. Воеводство делится на повет. Ну и у княства все ж таки основной адзінкай становится павет, потому что наступный наступная ступень гэта воеводство, але менавіта ад паветаў. У паветах адбываюцца тыя ж павятовыя соймікі, і менавіта ад паветаў выбіраюць паслоў на вялікі сойм. Таму павет становіцца больш важнай адміністрацыйнай адзінкай, пры гэтым, канешне, паветы ў складзе воеводства. І вось віцебскае воеводство складалася з двух паветаў. З віцебскага і аршанскага. Можна карту вывесці, 4-ю на экран. Вось мы бачым віцебскае воеводство і полацкае воеводство. Ну, калі, дарэчы, паглядзець, увогуле на паўночную частку Вялікага княства літоўскага можна ўбачыць, што тэрыторыя сучаснай Віцебскай вобласці уваходзіла ў склад полацкага воеводства, віцебскага воеводства і часткова віленскага воеводства. Ну, в прынцыпе, гэтая тэндэнцыя будзе прасочвацца і ў далейшым, калі мы будзем казаць пра іншыя адміністрацыйна-тэрытарыяльныя адзінкі. Ну, варта адзначыць, што улада спачатку намесніка, потым вояводы, яна была дастаткова абмежаваная. Зыходзячы з аўтаномнага статуса віцебскай зямлі, все мясцовыя правы эліты захоўвалі. Ну і намеснік спачатку, ён, в прынцыпе, кіраваў толькі дзяржаўнымі маёнткамі, фактычна. Трэба мець на ўвазе, што пра эпоху феадалізму вядзецца гаворка. Ну і тое ж самае, калі спачатку веча значную ролю адыгрывала, на якім, канешне, верхаводзіла мясцовае баярства, то для вояводства значную ролю мелі сапраўды соймікі, дзе мясцовая шляхта вырашала галоўныя пытанні. Ну, зараз вымушаны, давайте перарвемся крыху, так? Гісторыя гэта ўсё добра, але нам патрэбна даведацца яшчэ, што ў нас у культурным жыцці горада адбываецца, таму трэба... Ты кажаш пра афішу? Конечно. Ну, наша афіша крыху сучасней, чым ты, пра што мы кажам. Ну, а партнёр афішы — кандытарская фабрыка «Віцьба». Потым павернемся і працягнем курсы па гісторыі. Эту компанию знает каждый белорус. Более 150 наименований продукции, более 25 лет работы на рынке, более 10 стран, где живут наши потребители, и заслуженная победа в конкурсе «Выбор года 2017» в номинации «Вафельные изделия» номер 1. «Витьба» сделано с любовью. 3 февраля Музей истории частного коллекционирования приглашает на выставку роботов «Робо-Арт». Зрители ожидают футуристические модели роботов, оружия, автомобилей и космической техники, выполненных в виде дизайнерских произведений ручной работы. Экспозиция насчитывает более 70 экспонатов различного размера. Центральное место в экспозиции занимает уникальная коллекция гигантских роботов размером в человеческий рост. Кроме того, на выставке можно послушать удивительные звуки, доносящиеся из электронного граммофона, и посмотреть на модели космических кораблей для межгалактических полетов. Выставка работает с 10:00. Арт-пространство «Обзеп» приглашает на выставку живописи Алексея Литвина «Касание». Живопись Алексея Литвина образна и фигуративна. Она живая и эмоциональная, как город и люди его населяющие. Проект будет развернут в 3 залах. В первых 2 залах представлены живописные работы автора, а в 3-м — зеркала, выполненные в авторской технике с использованием мозаики из смальты. Выставка работает с 12:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет спектакль «Афинские вечеры» по пьесе Петра Гладилина. Строгий глава семьи намерен сделать свою талантливую дочь известной пианисткой. Сама же девушка тяготеет скорее к делам сердечным. Проблему отцов и детей берется решить вернувшаяся из Европы бабушка. Прирожденная аристократка, чье непосредственное чувство юмора и свободолюбивый характер поставят все планы семьи с ног на голову. Начало спектакля в 18:00. 4 февраля белорусский театр «Лялька» представит спектакль «Попелушка або крышталёвые чаровички». Бессмертную историю о Золушке, в которой добро всегда побеждает зло, артисты рассказывают подружески, доверительно и проникновенно. Декорации, куклы и костюмы артистов отсылают зрителей к барочной эпохе придворного театра. А динамичное развитие событий и волшебные превращения удержит внимание детей и взрослых до самого счастливого финала. Начало спектакля в 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет комедию в 2 действиях «Перебор». У каждого своя мечта, и способы ее достижения у всех разные.
Джон Валония думает только о повышении по службе, а его красавица жена Нэнси тем временем флиртует с симпатичным соседом Филиппом Дебни. И супруга Дебни, Дороти, в долгу не останется. Начало спектакля в 18:00. Ну, вось такая насычаная афіша, такое насычанае у нас культурнае жыццё ў нашым горадзе. І зараз мы вяртаемся да яго гісторыі. Зноў мы нагадваем, што у нас знакамітыя гісторыкі нашага горада Дзяніс Юрчак і Анатоль Дулаў. Працягваем нашу, вашу, я б сказаў, не нашу размову, а ваш экскурс такі. Прыйшоў час падзяліць Великае княства Літоўскае. Ну, давайте падзелім. Пярэйдзем усё ж такі да расійскай перыяда гісторыі, калі адбываюцца падзелы Рэчы Паспалітай. 1772 год, хаця Віцебскае воеводства афіцыйна яшчэ існавала, але па факце значная частка яго зямель на гэты момант, па меншай меры, якраз Віцебскага павета у 1772 годзе аказваецца ў складзе Расіі. Адбываецца першы падзел. Падзел вельмі спецыфічны, нават калі паглядзець, як праходзілі гэтыя межы. На прыкладзе Полацка вельмі цікава, калі частка Полацка, якая апынулася з левага боку, яна ў складзе з левага боку Дзвіны яна ў складзе Рэчы Паспалітай, яшчэ Великае княства Літоўска, з правага боку частка горада яна ўжо належыць расійскай імперыі. Гэта давайте патлумачым, левая частка горада гэта дзе? Дзе Сафійскі сабор? Так, зараз самому трэба падумаць, дзе плыня, заўсёды губляюся. Плыні вось на так і ідзе. Так, гэта так, все правильно. Трэба караблік пусціць. Таму што прыязджаю ў Полацк, звычайна вось Віцебск, тут адваротная сітуацыя, атрымоўваецца, што так, заблытаўся. Заблытаўся зусім дзясаеш. Не, ўсё ж такі ніжэй паплыць. Полацк, Сафія збоку, якая ўвайшла ў склад Расіі. Таму што мы Дзвіну не пераязджаем, калі прыязджаем туды, вось, правильно. Наконт падзелу. Пасля таго, як Віцебск апынуўся ў складзе Расійскай імперыі, тут пачынаюцца сапраўдныя рэформы, якія доўжыліся даволі працяглы час. І, ў прынцыпе, да 1802 года тэрыторыя некалькі разоў відазмянялася, прычым самымі рознымі адміністрацыйнымі цэнтрамі. Спачатку ўтвараецца Віцебская, Полацкая і Двінская правінцыі. Гэта тыя правінцыі, якія ў будучым складуць аснову Віцебскай губерніі. Дзвінская гэта ў сэнсе, ну, Дзвінская гэта Даўгавпілс, гэта па сутнасці інфлянская раней. Гэта інфлянта, якая ўвайшла ў склад, якая з'яўлялася часткай на той момант ВКЛ, якая ўвайшла ў склад Расіі. Ну і, дарэчы, наконт таго ж Даўгавпілса, Дзвінска, самае цікавае, вось мы будзем казаць, што Віцебск становіцца адміністрацыйным цэнтрам, не адразу, праўда, але па колькасці насельніцтва Дзвінск быў больш. Праўда, у геаграфічным плане зразумела, што Віцебск быў больш зручны для адміністрацыйнага цэнтра. Таму выбар, магчыма, якраз па гэтай прычыне паў на Віцебск. Але 72 год гэта адразу некалькі істотных змяненняў. Спачатку у 72 годзе ўтвараецца правінцыя, потым правінцыя перадаецца ў склад Пскоўскай губерніі ў 72-м. Самае цікавае, што сталіцай Пскоўскай губерніі быў горад Апочка. Ён, калі можна 6-ю карту вывесці, калі паглядзець, ён, у прынцыпе, якраз пасярэдзіне знаходзіцца, хаця на гэтай карце мы адразу можам убачыць некалькі адміністрацыйна-тэрытарыяльных адзінак, якія знаходзіліся тут, таму што ў 76-м годзе у нас утвараецца Полацкая губернія, і вось гэтая штрыхаваная частка Пскоўскай губерніі, гэта і ёсць тыя самыя тры правінцыі, якія сталі Полацкай губерніяй. У 78-м Полацкая губернія ператвараецца ў намесніцтва, можна 7-ю карту вывесці. 8-й, у прынцыпе, бачым Полацкая і Магілёўскае намесніцтва, і бачым вынікі падзелу другога, у тым ліку падзелу Рэчы Паспалітай. Пасярэдзіне гэта будучая Мінская губернія, і таксама бачым, што якраз у сувязі з другім падзелам Рэчы Паспалітай частка тэрыторыі пераходзіць да Полацкай губерніі. Гэта ў першую чаргу Лепель, які тут пазначаны. Ну і поўдзень Віцебскай вобласці знаходзіцца ў складзе
у складзе Магілёўскае намесніцтва, прабачце, ўсё ж такі. 96-й год, яшчэ адна 1796 год, яшчэ адна знакавая падзея, чарговая рэформа, можна 8-ю карту вывесці. Цяпер праз аб'яднання полацкага і магілёўскага намесніцтваў утвараецца беларуская губернія, і у рэшце рэшт адміністрацыйным цэнтрам гэтай адміністрацыйна-тэрытарыяльнай адзінкі становіцца Віцебск. Ну, тут чыста лагічна мы бачым, што якраз паміж Магілёвам і Полацкам Віцебск быў пасярэдзіне, чыста ў гэтым плане ён, канешне, быў вельмі зручны якраз для гэтага. Далей, наступным знакавым этапам становіцца 1802 год, калі ў рэшце рэшт у расійскай імперыі адносна адміністрацыйна-тэрытарыяльнага падзелу становіцца больш стабільна. З 1802 года утвараецца Віцебская губернія, якая, ў прынцыпе, праіснавала ажно да 1924 года. Таму тут крыху іншая сітуацыя. Праўда, ёсць яшчэ адзін цікавы нюанс, чаму менавіта Віцебск займае важную ролю з гэтага часу. Можна... Давайте паглядзім усё ж такі карту 9. Яшчэ одну. Яшчэ одну. Вось мы зверху бачым Віцебскую губернію, знізу Магілёўскую. Ну, дарэчы, тут мы бачым тое, што Віцебская губернія на той момант уключала ў сябе землі сучаснай Беларусі, сучаснай Віцебскай вобласці, сумежныя землі Расіі і частку Латвіі. Акрамя таго, мы бачым, што на тэрыторыі сучаснай Віцебскай вобласці размяшчалася некалькі адміністрацыйна-тэрытарыяльных адзінак. Дакладней, Віцебская вобласць была ў складзе некалькіх адміністрацыйна-тэрытарыяльных адзінак. У складзе Мінскай губерніі, у складзе Магілёўскай, яшчэ і Віленскай. Таму вось такая складаная сітуацыя. Тыя межы, які мы сёння маем у вобласці, яны склаліся далёка не адразу. Яны склаліся не адразу, а тыя межы, дарэчы, Віцебскай губерніі, калі паглядзець, гэта, па сутнасці, вынікі першага падзелу Рэчы Паспалітай. Як не дзіўна, гэта вось першыя тры правінцыі, якія мы называлі: Полацкая, Віцебская і Дзвінская. Таму губернія у многім паўтарала гэтыя абрысы. А як так все ж таки сталося, што у Дзвінску, да, впілося насельніцтва было больше, так, за Віцебск? Ну, эканамічна. Магчыма, ён знаходзіўся, па-першае, ён таксама знаходзіўся на Дзвіне. Дзвіна на той момант гэта асноўная транспартная артэрыя і гандлёвая артэрыя. Такі маленечкі гарадок. Ну, бліжэй да мора. Усё адносна. Ну і, дарэчы, наконт усё ж такі, чаму Віцебск, а не чаму той жа Дзвінск ці Даўгаўпілс, можна вывесці 10-ю карту. Яшчэ адзін цікавы момант, на які б хацелася б звярнуць увагу, гэта беларускае генерал-губернатарства, так званае. Хаця называлася яно па-рознаму, але пэўны час гэта было генерал-губернатарства. Па сутнасці, гэта адміністрацыйна-ваенная адзінка, якая была ўведзена ў расійскай імперыі. Спачатку за аснову ўзялі беларускую губернію, тую самую, якая аб'яднала землі Полацкага і Магілёўскае намесніцтва. Але пры гэтым у Віцебску якраз і знаходзіўся генерал-губернатар. Той чалавек, які сачыў за дзейнасцю мясцовых губернатараў, якія кіравалі губерніямі. І у далейшым генерал-губернатарства пашыралася, але цэнтр да 1856 года быў у Віцебску, покуль іх увогуле не ліквідавалі. Таму вось мы бачым тут Смаленская губернія, Віцебская і Магілёўская, і зразумела, што Віцебск быў пасярэдзіне, і гэта яшчэ адзін важны штуршок для развіцця Віцебска. Ён быў буйным адміністрацыйным цэнтрам, цэнтрам генерал-губернатарства і цэнтрам губерніі. Таму, у прынцыпе, з пачатку 19 стагоддзя гэта вельмі важны імпульс для развіцця горада, як адміністрацыйнага цэнтра. Наступны этап, на які варта звярнуць увагу, гэта ўжо будзе перыяд рэвалюцыйных падзей, калі Віцебская губернія заставалася, але трэба ўлічваць, што ішла Першая сусветная вайна, сітуацыя была складаная, потым пачаліся рэвалюцыйныя падзеі, таму Віцебская губернія на гэты момант была часткай спачатку расійскай імперыі, потым была часткай ужо расійскай рэспублікі, уваходзіла ў склад заходняй вобласці, затым заходняй камуны, а затым апынулася ў складзе РСФСР. Хаця і пры вызначэнні межаў Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспубліцы і ў трэцяй уставной грамаце БНР усё гэта называецца як частка тэрыторыі
беларускай дзяржавы. Хаця БНР такое не стала. Пры ўсім жаданні тых, хто і аб'яўляў, але суверэнітэту ўлады галоўнага не было атрыбута. Мы можам таксама шмат чаго абвясціць, але па факце мы не можам кіраваць. Але гэта была вельмі важная спроба. Таму што прызнавалася... Фактычна, калі б не было БНР, не было б потым БССР. Што прызнавалася ў дакументах самімі беларускімі камуністамі, якія ўтваралі Беларускую Савецкую Сацыялістычную Рэспубліку. І ў складзе БСР зноў ж такі Віцебск фігурыруе акрамя тых губерній, якія адышлі Латвіі. Таму што прызнавалася, што там якраз перавага беларускага насельніцтва адсутнічае. В абодвух выпадках гаворка ішла пра даследаванне тагачасных этнографаў, таго ж самого Хімакарска, напрыклад. Беларусь в этнаграфічных межах, да? На падставе яго даследаванняў, так? Ну, у тым ліку. І недарэмна, ў прынцыпе, абвяшчэнне савецкай Беларусі адбылося ў Смаленску. Пра гэта заўжды, калі ў Смаленска прыязджаюць людзі на экскурсіі, заўжды падвозяць беларусу да гэтага будынку і кажуць, вось тут, собственно, правазгласілі. Так, але вернемся... Не будзем гэтую тэму, а то мы за захаванне межаў існуючых. Адпаведна, ўсё ж такі наконт далейшага лёсу Віцебскай як адміністрацыйнага цэнтра. Наступны важны момант гэта 1924 год. Калі адбываецца першае ўзбуйненне Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі, калі ўрэшце значная частка былой Віцебскай губерніі ўваходзіць у склад якраз БСР. Дарэчы, апошнім кіраўніком якраз губерніі на той момант быў будучы наркам земляробства БСР, вядомы прыхільнік, чалавек, які жадаў ператварыць Беларусь у чырвоную Данію і правесці не зусім характэрныя для бальшавікоў зямельныя рэформы. Чырвоная Данія? Зміцер Прышчэпаў. Чалавек, які заслугоўвае асобнай увагі, напэўна. З 24 года уводзіцца новы адміністрацыйны падзел. Уся Беларуская Савецкая Сацыялістычная Рэспубліка падзяляецца на акругі, і адпаведна акругі падзяляюцца на раёны. Вось можна вывесці 11-ю карту і паглядзець. Вось мы бачым акругі на поўначы. У прынцыпе, Віцебская вобласць уваходзіла ў склад. Сучасная Віцебская вобласць уваходзіла ў склад некалькіх акруг: Барысаўскай, Аршанскай, Віцебскай і Полацкай. Віцебск быў цэнтрам Віцебскай акругі, адпаведна сюды ўваходзілі раёны Межаўскі, Гарадоцкі, Суражскі, Віцебскі, Лёзненскі, Багушэўскі, Сененскі, Чашніцкі, Бешанковіцкі. Раёны там неаднаразова змяняліся і было шмат цікавых момантаў. Асабліва вельмі цікава гэта існавання так званага Кузнецоўскага раёна. Калі з Межаўскім, напрыклад, ці... Кузнецоўскі гэта ў які бок? Кузнецоўскі самае цікавае, што адразу ўсе пачынаюць шукаць населены пункт з адпаведнай назвай. Я дарма займаюся. Але, па сутнасці, гэтым вы дарма займаецеся па адной простай прычыне. Няма. Віцебскі раён у складзе Віцебскай акругі быў падзелены на две часткі, на паўднёвую і паўночную. Якраз паўночная у сувязі з тым, што трагічна ад рук бандытаў загінуў кіраўнік валаснога выканаўчага камітэта па прозвішчу Кузнецоў. У гонар яго і назвалі гэты раён. Атрымалася, што пэўны час існаваў раён, названы ў гонар канкрэтнага чалавека. Але сітуацыя ў далейшым змянілася. Гэты адміністрацыйны тэрытарыяльны падзел таксама праіснаваў усяго толькі да 30-го года. Таму 30-й год гэта пачатак новых пераўтварэнняў, калі у Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі адказаліся ад акруг. З 30-го года уся БСР падзяляецца выключна на раёны. Увялі раённае аддзяленне. Пры гэтым там таксама было шмат цікавых відазмяненняў. Напрыклад, пэўны час не існаваў нават Віцебскі раён. У сувязі з тым, што землі былі падзелены паміж суседнімі раёнамі, а частка зямлі ўвогуле была перададзена Віцебскай гораду. Это азначало, што частка раёна належала гораду і з'яўлялася часткай адміністрацыйнай часткай гарадской тэрыторыі. І насельніцтва таксама павялічылася ў гэты час, калі падлічыць увесь раён, які стаў часткай горада. Ну, насельніцтва
насельніцтва горада, пытанне, ці праводзіліся перапісы, я просто сказаць Невядома. цяжка. Фармальна, канешне, яны былі гаражанамі, але гэта вельмі умоўна. Я думаю, ўсё ж такі нават калі падлічвалі, маглі ўлічваць тое, што частка насельніцтва горада жыло ў сельскай мясцовасці, гэта было зразумела ўсім. Хаця цікавае пытанне не задаваўся. Где ты живешь? У Витебску. А колькі километров до центра? Ну, 60. А колькі кіламетраў да Віцебска тут можна 60-70. Так далёка не было, таму што ўсё ж такі раёны былі больш дробныя. Ну, калі паглядзець, што Сураж быў самастойнай адзінкай, Багушевск быў самастойнай адзінкай цэнтрам раёну. Але на што яшчэ варта тут звярнуць увагу, а тое, што быццам бы тэрыторыя Віцебскай вобласці, тое, што зараз у складзе вобласці, яно падзелена выключна на раёны з 30 па 37. Праўда, у 34 годзе адбываецца яшчэ адна рэформа, і частка раёнаў памежных, тыя, якія непасрэдна межавалі з панскай Польшчы, яны пачынаюць аб'ядноўвацца ў акругі. Акругі, пэўна, мелі такое адміністрацыйна і ваеннае нават прызначэнне дзеля таго, каб кантраляваць граніцу, таму з'яўляюцца дзве акругі, Полацкая і Лепельская. Тое, што бліжэй да Віцебска, падзелу на раёны, быў толькі падзел на раён. Ну, і ў далейшым мы падыходзім урэшце да асноўнага, на што хацелася б звярнуць увагу, это з'яўленне вобласці. 38 год. Это 38 год, але 38 году папярэднічаў 36 і 37. Той перыяд, калі у кіраванні савецкай дзяржавы адбываюцца значныя змены. Ну, канешне, зараз гэтыя гады часцей асацыяцыі іншыя ўзнікаюць, але пры гэтым трэба прыгадаць, што якраз у 36 годзе прымаецца новая савецкая канстытуцыя. А па меншай меры пісаная канстытуцыя, калі чытаць, што там напісана, гэта адна з самых дэмакратычных на той момант. Ну, пры ўсёй адноснасці сітуацыі. У 37-м прымаецца канстытуцыя БСР на аснове новай савецкай. Ну, уводзіцца новы заканадаўчы орган, Верховны Савет, якраз з 36 і 37 года адпаведна. І ў сувязі з гэтым прымаецца рашэнне яшчэ і па новым адміністрацыйна-тэрытарыяльным падзеле. Ну, гэта была проста частка усяго рэфармавання сістэмы. Таму у 38 годзе, у самым пачатку 38 года, а менавіта 15 студзеня, рашэннем менавіта Верхоўнага Савета Савецкага Саюза, а гэта па першай рэдакцыі Канстытуцыі была выключная прэрагатыва агульнасаюзнага кіраўніцтва. Нават рэспублікам не аддавалі на ўжыванне і права прымянення на месцах. Прымаліся рашэнні па адміністрацыйным тэрытарыяльным падзеле выключна ў цэнтры. Таму рашэннем Верхоўнага Савета ССР на першае скліканне праводзіцца рашэнне пра падзел на вобласці і з'яўляецца Віцебская вобласць. Ужо ў лютым вобласць падзяляецца на 20 раёнаў. Пры гэтым ізноў ж такі падзел быў крыху іншы у адміністрацыйным плане, і мы будзем казаць пра тое, што вобласць, тая вобласць, якой мы зараз яе ўсведамляем, якая яна ёсць, геаграфічна не зусім супадала з тагачаснымі межамі. Нават па той простай прычыне, што заходняя частка Беларусі знаходзілася ў складзе Польшчы, другой Рэчы Паспалітай. Ну, як вынік, зразумела, што заходнія рэгіёны належалі, крыху уваходзілі ў склад іншай адміністрацыйна-тэрытарыяльнай адзінкі. Таму 38 мы ўтварылі вобласць, у 39-м узбуйнення беларускай, нават не ўзбуйнення, далучэнне аб'яднання заходняй Беларусі і ўвогуле беларускага народа ў межах адной дзяржавы, у межах Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Таму гэта ўсё выклікала новыя адміністрацыйныя рэформы. І можна вывесці карту 12-ю. Это уже на самом приконце, потому что литерально хвилинка уже и все. Ну, 12-я карта, вось мы бачым зверху Віцебскую вобласць, і побач мы бачым Вілейскую вобласць. Вілейская вобласць, якая увайшла ў выніку падзелу, гэта па сутнасці былыя часткі Віленскай губерніі. Хаця гэты падзел таксама не канчатковы. Трэба прыгадаць, што ў 44 годзе у нас з'яўляецца яшчэ Полацкая вобласць, Віцебская вобласць, падзяляецца на часткі. Існуе Віцебская вобласць, Полацкая, яна праіснавала да 54 года. Прычым самыя розныя адміністрацыйныя падзелы ўнутры па раёнах быў. Ён змяняўся неадначасова, у нас быў і Суражскі, і Пліскі раён, і
Бешанковіцкі, Ветранскі і многія іншыя. Пры гэтым пасля вайны Вілейская вобласць, асноўны адміністрацыйны цэнтр пераносіцца ў Маладзечна. Яна пачынае называцца Маладзечанская. І ў нас ёсць ужо яшчэ і Маладзечанская вобласць, у склад якой уваходзілі нашы землі да 60-х год. Землі Віцебскай вобласці. І толькі ў 60-м годзе больш-менш фарміруюцца абрысы, сучасныя контуры і сучасныя межы Віцебскай вобласці. Праз далучэнне зямель, спачатку было і Полацкай вобласці, затым Маладзечанскай вобласці ў 60-м. І ў 60-м годзе да нас далучаецца яшчэ адзін раён, гэта Бігомельскі раён, які амаль адразу і ліквідуецца. А ён жа тады... Ён у складзе Мінскай вобласці быў, і таму, па сутнасці, з 60-го года, з 1960-го, не больш-менш, а якраз фарміруецца сучасны выгляд Віцебскай вобласці, і пры гэтым у далейшым у плане раёна адбываліся пэўныя змены, але гэта ўжо не так, напэўна, цікава ў агульным кантэксце. Але ўсё роўна мы лічым дату 1938 год. Адназначна, калі Віцебск становіцца цэнтрам вобласці. Менавіта 38, а ўжо 60-х гэта проста канчатковае вызначэнне тэрыторыі, сучасных межаў, якія вось засталіся. Давайте зараз разам паглядзім, што ж, наколькі нашы гараджане ведаюць, што ў нас такі юбілей. І гэта ў нас высвятляў Александр Карэнман. І хто да яго патрапіў тэлек на гэта пытанне. Всем привет! В этом году исполняется 80 лет Витебской области, и мы решили узнать, знают ли об этом жители нашего города. Поехали! В этом году юбилей Витебской области. Угадайте, сколько лет? Ой, 970. Это Витебск, да? Это у вас ассоциация. А вот Витебской области, вот как вы думаете, меньше 100 или больше 100 лет? Больше. Как вы думаете, сколько лет? Так, это... Ой, больше 1000 с чем-то. Боюсь ошибиться. Давайте еще у кого-то спросить. Давайте тогда 70. Возможно, с 1000 лет. Княжество было Витебское с 1101 года. В 1380 году Витебское княжество прекратилось и вошло в состав Великого княжества Литовского. Ой, вы так уже издалека. Как вас зовут? Дима. Захар. Дима и Захар, как вы думаете, сколько лет Витебской области в этом году исполняется? 53. Почти. 80 лет. 53. А почему ты сказал 53? Не знаю. В этом году юбилей Витебской области. Практически никто не знает, сколько лет исполняется. Вот вы в курсе? Хоть примерно, хоть какая-то, знаете, примерная цифра. Но юбилей, круглая дата, подсказка. Давайте так, меньше 500 или больше 500? Больше 500. Неправильный звук. В этом году юбилей Витебской области. Это правда. Как вы думаете, сколько лет исполняется? 80. Вы первая, кто прав. Откуда вы знаете? Рассказывайте. Потому что я Работаете где-то там. сотрудник Витебского областного краеведческого, и мы открывали 2 выставки в этом году, и, конечно же, я знаю, что 80. Вот так вот, друзья. Витебская область как таковая образовалась в 1938 году. Осталось теперь узнать, какого числа конкретно праздновать. У меня на сегодня все. Пока. На жаль, час у нас уже амаль што скончыўся. Дзякуй, што прыйшлі. Я думаю, што было цікава нашим тэлегледачам. І наступная наша сустрэча, тое, што мы запланавалі, да, гэта 15 лютага пагаворым пра першае пасяленне на тэрыторыі Віцебска, пра Балцкае гарадзішча. Тое, з чаго мы пачыналі, і пра тое, што Дзеніс Валерьевич сказаў, што пра гэта сёння не будзем, таму што гэта будзе асобная тэма. І ў наступны чацвер мы чакаем усіх у бібліятэцы, усіх жадаючых, пагаворым пра штодзённасць, пра простае жыццё жыхароў Віцебска ў 1920-х годах. Прыходзьце, будзе вельмі цікава. Прыходзьце на свае дываны перад тэлевізарам. На тэлеканале Віцебск. Так. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Дзякуй, што запрасілі. Дзякуй. Вось, а я прыгадаю яшчэ раз пра акцыю, якая называецца «Дзень прызнання ў каханні». 15-го яна ўжо скончыцца, но вось
пакуль яшчэ працягваецца. Кожны тыдзень мы выбіраем лепшы ролік, яго аўтар атрымлівае сертыфікат на вячэру ў рэстаране, а 14 лютага адзін з 5 фіналістаў атрымае сертыфікат на падарожжа, куды зможа выбраць сам. Ну, вось ёсць у нас яшчэ адзін ролік, які зараз мы можам паглядзець, невялічкі фрагмент, а потым вернемся ў студыю. Долучайцеся да нашай акцыі «Дзень прызнання ў каханні» і атрымайце магчымасць куды-небудзь паехаць, куды выбірайце самі. Ну і на гэтым у нас сёння ўсё ўжо, так? Усё. Нам застаецца толькі, як заўжды, пазычыць вам шчасця, здароўя і кахання. І для вас сёння выступае Віталь Рачкоўскі. Пабачымся пакуль. Пакуль.